Посяджу ў цішыні, астужу свае нервы, аб харошым успомню пад цяжкі ўздых. У жыцці нават у вас так здаралася, пэўна, калі проста карцела застацца ўдваіх з цішынёй. Ні сабе не зашкоджу нікому. Без канфліктаў, амбіцый, нейкіх злых слоў. Проста моўчкі сядзець у кутку таго рая, дзе душа можа скінуць цяжар кайданоў жыцця гэтага, цяжкага, сіл вываднога. Як стаміцца, магчыма, яшчэ не старым, невідушчым, адчуўшы сябе ў рэчаіснасці. Зразумець, што нічога амаль не зрабіў з таго, што задумаў калісьці, на штосьці. Колькі ж планаў пакінута на пустым аркушы. А як марылі мы пра штось запаветнае, як разам шукалі раўнавагі душы. Ззаду пустэча, невядомасць наперадзе. У сапраўднасці стома ад усіх няўдач. Мне самім-то сабою стало ўжо цесна. Час далёка не лекар, яму абыякавы плач. Мы губляем сяброў, мы губляем каханых, мы губляем сябе, заціскаем вузлом, а жыццё адымае ўсё большыя сілы, ўсё штурхае часцей на прапашчы залом. А ў праўдзе сваёй кожны першы ўпэўнены, а хвіліны прыйдуць, уцяміш і сам, што паводзіў не так, не таму сэрцам верыў. І наогул, жыццё — беспрасветны падман. Заўтра будзе яшчэ сотні новых пакутаў, сотні новых праблем дасягнуць глыбіні. А цяпер у мяне адно толькі жаданне. Адпачну ад усяго. Посяджу в тишине.